Беларусь упершыню была прадстаўлена на саміце вялікай сямёркі. Гэта нефармальны міжнародны клуб у складзе 7 найбольш развітых краінаў свету. У яго ўваходзяць Великабрытанія, Нямецчына, Італія, Канада, Францыя, ЗША і Японія. А пры чым тут Беларусь? Мяне завуць Дмітрий Гурневіч, і пра ўсё гэта мы сёння пагаворым у піку свабоды. Гэты саміт праходзіў на італьянскім востраве Капры. У ім прымала ўдзел Святлана Ціхановская, мой сённяшні госць, дыпламатычны саветнік Святлана Ціхановская, Дзяніс Кучынскі. Прывітанне, Дзяніс. Прывітанне. Дзяніс, патлумачы спачатку, ласка, нашым гледачам, як так сталася. Беларусь не з'яўляецца часткай вялікай сямёркі, а Беларусь там па сутнасці ўдзельнічала. Так, сапраўды, гэта незвычайна. Такая практыка падчас міністэрскіх сустрэч ці сустрэч лідараў краін вялікай сямёркі бывае, калі пад асобныя тэмы, пад асобныя, скажем так, поінты ў павестцы вялікай сямёркі абмяркоўваюць нейкія праблемы ці нейкія крызісы ў свеце, тады запрашаюць яшчэ, ёсць такая магчымасць запрасіць краіны не-удзельніцы вялікай сямёркі. Так, напрыклад, вось у гэтым годзе на Капры, апрача Святланы Ціхановскай, быў таксама міністр замежных спраў Дмітро Кулеба і генсек НАТО Столтенберг, і таксама афрыканскі звяз, прадстаўнік прэзідэнцыюючай краіны, якая зараз мае там прэзідэнцтва, таму што гэта таксама адно з прыярытэтаў падчас італьянского прэзідэнцтва ў вялікай сямёрцы. І Святлана Ціхановская, сапраўды, гэта незвычайна, але это такі жэст падтрымкі і ясны сігнал ад Італіі, ад прэзідэнцтва вялікай сямёркі, што Беларусь з'яўляецца важнай для гэтай краіны і для самой сямёркі. Вось, таму гэтае запрашэнне, яно сапраўды унікальнае, тут упершыню, калі Беларусь такім ці іншым чынам прысутнічае на міністэрскай сустрэчы вялікай сямёркі, ці па вялікім рахунку на любым з мерапрыемствах вялікай сямёркі. Як вы слушна азначылі, гэта такі нефармальны клуб, і сапраўды падчас акурат сустрэчы вялікай сямёркі фармуюцца пазіцыі практычна па большасці сусветных пытанняў, крызісаў, праблем, іх вырашэнняў. Вось, таму што 45%, каля 45% сусветнай эканомікі там прысутнічаюць, тыя 7 краін, якія вы назвалі, плюс заўсёды на міністэрскую сустрэчу, напрыклад, замежных спраў прысутнічае кіраўнік еўрапейскай дыпламатыі Жозеп Борэль, падчас саміта лідараў таксама прысутнічае кіраўнік Еўрапейскага савета і Еўракамісіі. Вось, то бок сапраўды гэта такая вось унікальная магчымасць вярнуць Беларусь у павестку дня, таму што мусім адзначыць, это не проста трымацца у павестцы, калі шмат сусветных крызісаў паўсюль. І вось гэта такая была унікальная магчымасць, якую абраная прэзідэнтка Ціхановская, якой яна скарысталася. Дзяніс, а з кім сустракалася там Святлана Ціхановская? Святлана Ціхановская на палях міністэрскага саміта на Капры сустрэлася з дзяржсакратаром США Энтоні Блінкенам, з міністрам замежных спраў Італіі Антоніо Таяні, міністркай замежных спраў Нямецчыны Анналенай Баербок, міністрам замежных спраў Францыі Стэфанам Сежурне, міністркай замежных спраў Канады Мелані Джолі, і таксама з замежным сакратаром, міністрам замежных спраў Великабрытаніі Дэвідам Кэмеронам і кіраўніком еўрапейскай дыпламатыі, высокім прадстаўніком і віцэ-прэзідэнтам Еўракамісіі Жозепам Борэлем. І скажыце, чаго гэтыя размовы датычылі? Гэта былі нейкія кароткія размовы, ці яны па тэматыцы былі разбітыя, ці гэта былі нейкія канферэнцыі хутчэй? З кожным это былі асобныя размовы, вось, яны былі тэматычныя.
Ну, наприклад, там з міністром заміжних справ Франції його вельмі цікава воєнно-політична ситуація в Україні, у приватності мілітаризація економіки, як Лукашенко заробляє гроші на війні. Ось так само Ціхановська подякувала Сюжурне за візову підтримку, яку оказує Франція, притягуючи видавати візи у Мінську, так само за дипломатичну підтримку, тому що ми бачимо, що Франція має спецпосланницю де Вільмьор, яка працює акурат з білоруськими демократичними силами. З держсекретарем Ентоні Блінкеном розмовляли про лёс палітвязняў і то, што пагаршаецца сітуацыя з палітвязнямі, з умовамі іх утрымання, і таксама абмяркоўвалі спосабы, як можна вызваліць палітвязняў, спыніць гвалт у краіне. Вось. Ну і таксама з Ентоні Блінкеном, з дзяржсекретаром США, Ціхановская падняла пытанне падтрымкі Украіны. Зараз у США будзе прымацца важнае рашэнне па дапамозе Украіне. І зразумела, што дапамога Украіне яна вельмі важная і для Беларусі. Вось. З міністркай замежных спраў Нямецчыны размаўлялі пра больш шырокую падтрымку для таксама палітвязняў, сем'яў палітвязняў, тому што ў Нямецчыне ёсць уже праграма падтрымкі мінулым палітвязням для іх рэабілітацыі. Ну і зразумела таксама пра падтрымку незалежным медыа, грамадзянскай супольнасці. Ось прыкладна таксама пра Жозепом Борэлем таксама пра гэта шмат размаўлялі, пра тое, што калі мы змагаемся з такой велізарнай імперыялістычнай машынай у Крамлі і з падтрымкай рэжыму Лукашэнкі, то зразумела, што трэба таксама мець адпаведныя ресурсы. А што, Денис, а што вы чакалі ад гэтых краін? Офіс мае на ўвазе Святланы Ціхановскай, таму што свет не можа нічога зрабіць з дапамогай Украіне, ўжо зараз нават ёсць нейкі тупік назіраецца. Тут увогуле Беларусі таксама такія вось просьбы палітвязней, дапамога медыям і арганізацыям. Ну, мы спадзяемся, што все ж таки развяжецца сітуацыя па дапамозе Украіне, і для Беларусі таксама, таму што гэта адзіны рэальны спосаб Еўропе застацца бяспечнай, калі яшчэ можна наогул лічыць поўнасцю Еўропу бяспечнай з такім, зразумела, крызісам і з такім імперыялістычнымі ворагам, як Расія побач. Таму падтрымка Украіны, падтрымка Беларусі — гэта адзіны рэальны спосаб забяспечыць супакой і бяспеку ў Еўропе. Таму гэта важна падкрэсліваць, важна не падавацца на нейкую міс-інфармацыю, міс-камунікацыі, якія спрабуе распаўсюджваць Крэмль, у тым ліку ў Еўропе, і ў США, в іншых краінах. Таму сапраўды гэта у тым ліку задача дэмакратычнага руху Беларусі, абраной прэзідэнткі Ціхановскай, усіх нас паказаць гэту важнасць, давесці сваю пазіцыю і сказаць, што без Беларусі, без свабоднай Украіны гэтай бяспекі ў Еўропе таксама не будзе. А ці згадалі ў выніку Беларусь у канчатковай заяве саміту? Бо я ведаю, што вы пра гэта спадзяваліся. Ведаеце, яшчэ калі шчыра не паглядзеў, зараз вось на шляху ўжо ў аэрапорт па вялікім рахунку яшчэ не было магчымасці паглядзець. Калі згадалі, это будзе цудоўна, вельмі рэдка адбываецца. Калі не згадаюць, таксама трэба думаць, што гэта нейкі такім адмысловы крок ці не, потому што камюніке, яно рыхтуецца шмат у чым загадзя, яно праходзіць там пэўныя каардынацыю на тэхнічных, на палітычным узроўні. Таму калі нават Беларусь раптам не дададуць вось у гэтае камюніке, то нічога страшнага не станецца. Важна было менавіта тое, што і мы ведаем, што падчас дыскусій на палях Вялікай сямёркі і падчас саміх сесій Беларусь гучала. Я бачу у СМІ некаторыя паведамляюць пра тое, што ёсць такая нібыта заява, або прынамсі магчыма гаворка пра нейкі праект, і там ёсць абяцанне Вялікай сямёркі узмацніць санкцыйны ціск на Расію і яе партнераў. Можна меркаваць, што пад словам партнераў маецца на ўвазе у тым ліку Рэспубліка Беларусь.
Лукашэнкі. А ці Режим Святлана- Лукашенко, калі больш. Магчыма, рэжым Лукашэнкі. Ці Светлана Ціхановская заклікала ўводзіць нейкія таксама санкцыі новыя супраць рэжыму Лукашэнкі, Рэспублікі Беларусь? Мы бачым, што на гэтым тыдні ўжо былі ўведзеныя новыя санкцыі Канады і ЗША. Ціхановская на палях Вялікай Сямёркі казала пра ўзмацненне ціску на рэжым, на ягоных памагатых. Менавіта за гвалт і за рэпрэсіі да беларусаў. І не толькі за саўдзел у вайне. Вось, тому сапраўды, да, ўзмацненне ціску і павелічэнне яго, это да, то, што абраная прэзідэнтка Ціхановская казала на полях міністэрскай сустрэчы. Вы узгадалі пра аэрапорт. Я так разумею, зараз вы накіруецеся ў Гішпанію, так? Там у Маёрцы адбудзецца таксама такі саміт спікераў еўрапейскіх парламентаў або парламентаў еўразвязу розных. А што там мае за намер Ціхановская даносіць, расказваць, патрабаваць, прасіць? Так, сапраўды, другая такая унікальная магчымасць выступіць перад усімі спікерамі парламентаў еўрапейскага звязу. Таксама будзе прысутнічаць, прыедзе спікер канадскага парламента Великабрытаніі. Зразумела, там таксама будзе гучаць тэма палітвязняў. Парламенты і парламентары могуць шмат рабіць як на практычным сэнсе, як мы казалі, праз такую дапамогу па рэабілітацыі для палітвязняў, іх сем'яў. Гэтак і сімвалічных крокаў, як браць, напрыклад, апекунства над палітвязнямі. Ужо ёсць каля 400 парламентараў, які гэта зрабілі, ходзяць на сувязь таксама з сем'ямі палітвязняў, спрабуюць дапамагчы. Зразумела, будуць гучаць тыя ж тэмы падтрымкі, больш шырокай падтрымкі для Беларусі, больш шырокай увагі. І зразумела, будзе гучаць падтрымка як для беларусаў унутры краіны, гэтак і для беларусаў, які зараз вымушаны быць у выгнанні, ў замежжы, тому што, як ведаем, парламент акурат маюць магчымасці прасоўваць нейкія ініцыятывы, законы, якія тычацца іміграцыйных пытанняў, легалізацыі. Палючая тэма шмат для каго, хто зараз знаходзіцца у часовай эміграцыі, таму гэта будзе таксама адна з тэмаў, які будуць гучаць у Гішпаніі падчас саміту. Ну і таксама там будзе магчымасць сустрэцца білатэральна са спікерамі. Ось ужо ёсць шэраг назначаных сустрэчаў і з Великабрытаніяй, і з Гішпаніяй, таксама з Словеніяй, з Нідерландамі і так далее. Ось, тому з Польшай, до речі, таксама плануецца сустрэча са спікерам галоўным. Вось, ну і зразумела, да, пытанне беларускай абароны, беларускай незалежнасці, тое, каб Беларусь не стала, як мы кажам, суцішальным прызам для Пуціна, а вернулася ў еўрапейскую сям'ю, засталася свабоднай, незалежнай, дэмакратычнай дзяржавай, то таксама будзе адным з такіх лейтмотываў. Вось вы кажаце пра такія унікальныя сустрэчы і ў Італіі, і ў Еўразвязе, а вашыя апаненты ўнутры апазіцыйнага лагеру, некаторыя з іх патрабуюць ўжо хутка сыходу Светланы Ціхановскай з сваёй пасады. Павел Усаў, паплечнік Зелёнага Пазняка, заявіў пра тое, што ў наступным годзе сканчваецца як бы той 5гадовы тэрмін даверу да Ціхановскай. Ці вы, як офіс, ужо вызначыліся з нейкімі крокамі, ці будзе штосьці такое, як заканчэнне тэрміну, ці проста офіс будзе працягваць далей свае паўнамоцтвы? Я асабіста не лічу, што скончваецца тэрмін, тому што як бы Светлана Ціхановская абраная прэзідэнтка Беларусі, але ейны мандат ён поўнасцю не мог распачацца, тому што яна не прыняла офіса, кажа, да, то не прыняла поўнасцю паўнамоцтва пасады. Вось, тому мне падаецца, што мандат у гэтым не скончваецца. Вось, ну і тая праца, якую яна робіць, яна унікальная для Беларусі, тому што гэта па вялікім рахунку адзіная вялікая вось такая магчымасць, каб Беларусь все ж таки не сыходзіла яшчэ з павесткі, каб нам дапамагалі, не забывалі, і
Я думаю, что мне асабіста падаецца, што гэта суперважная праца, якую робіць асабіста Светлана Ціхановская, праз вялікія таксама ахвяры, ахвяруючы сваім часам, ахвяруючы там па вялікім рахунку сваім жыццём шмат у чым для таго, каб гэта было. Таму мне падаецца ейную працу за гэта можна толькі паважаць, цэніць. А мандат не скончваецца. На працягу гэтага тыдня я бачу, прапагандысцкія каналы Беларусі моцна ўзбудзіліся нейкай петыцыяй кагосьці ў Літве супраць таго, каб Літва дапамагала Светлане Ціхановскай, там і ахова, і некая дапамога. Скажыце, вы можете самі сказаць, такія паездкі, напрыклад, на Капры, у Італію ці ў Еўразвяз, хто за гэта ўсё плоціць? Гэта кожная паездка, ёсць частка тых паездак, які аплочвае прымаючы бок. Вось ёсць тая, якая вось інстытуцыйныя донары ці прыватныя, вось якія гэта робяць. Таму кожная паездка яна ў гэтым сэнсе адрозніваецца. Вось, але звычайна, калі кудысьці запрашаюць, то прымаючы бок ён бярэ на сябе частку пэўных расходаў. Гэта такі звычайны ветлівасць портызе, якая існуе ў такіх дыпламатычных стасунках. Абсолютно нормально. І, Дзяніс, апошняе пытанне, скажыце, я бачу таксама крытыкі вельмі часта кажуць пра тое, што гэтыя паездкі ў палітычным плане так яны прыносяць дывідэнды нейкай распазнавальнасці, добра, што Беларусь прадстаўленая, а практычна гэта мала на што ўплывае. Скажыце, вот, як вы самі патлумачыце, калі б не было, напрыклад, гэтай паездкі на Капры, калі б вы зараз не накіроўваліся ў развяз, што б гэта змяніла? Я думаю, што проста тады бы і увага, і сама тая падтрымка, якая зараз існуе для беларускіх ініцыятываў, для беларускай грамадзянскай супольнасці, для того, што робіцца ўнутры краіны, ты ж візы, падзяленне рэжыма і людзей, каб Беларусь не ізалявалі, то проста гэта бы сыходзіла значна хутчэй на не. Бок я думаю, што калі вось я не кажу там канкрэтна пра Капры, трэба паглядзець, як гэта з цягам часу, на што это можа паўплываць. І так працуе, зрэшты, у дыпламатычных палітычных стасунках, што нельга атрымаць результат, вынік адразу. Ён не можа, вось, яна з'ездзіла на Капры, завтра змянілася, не знаю, няма больш Лукашенка у Менску, прыйшла дэмакратыя і все стало добра. Так не працуе, гэта заўсёды доўгатэрміновая інвестыцыя. Некаторыя краіны, яны працуюць над такімі стасункамі, на тое, каб штосьці распачаць, запусціць, яны працуюць гадамі, дзесяцігоддзямі. Напрыклад, на гэтым тыдні Канада абвесціла, што распачне стратэгічныя кансультацыі. Па прыклад таго, як это ўжо зрабілі США. Вось такія кансультацыі Канада, у іх вельмі мала агулам такіх стратэгічных кансультацый, толькі з асноўнымі вялікімі партнёрамі, з якімі ў іх вельмі плённыя дыпламатычныя палітычныя стасункі. А па-другое, яны, звычайна, нават это не абвяшчаюць праводзіць. То гэта таксама беспрэцэдэнтны крок, які звычайна займае шмат гадоў білатэральных стасункаў. Вось, мы ж спрабуем з кожнага візіта мець нейкую канкрэтыку, мець нейкія, то, што мы называем deliverables, нейкія результаты. Вось. Зразумела, што гэта не будзе заўсёды атрымоўвацца, не з кожнага візіта можна атрымаць. Мы прыкладаем максімум намаганняў, каб гэта было. Вось, але гэта спецыфіка дыпламатыі у тым, што ты працуеш таксама на доўгатэрміновую перспектыву, але жадаючы атрымаць таксама нейкія кароткатэрміновыя результаты. Я лічу, напрыклад, апошняя візіта Канаду менавіта такім, тому што мы дасягнулі 3 канкрэтных результатаў да таго візіта. Былі ўведзены санкцыі супраць пасобнікаў Лукашенка, был абвешчаны стратэгічныя кансультацыі па медыа, па правах чалавека, таксама па ўзмацненні дэмакратыі ў Беларусі, і быў выдзелены $1 мільён канадскіх даляраў на падтрымку незалежных медыа. Вось это канкрэтны вынік. Мы да такога заўсёды імкнемся. Вось, але у выпадку Капры гэта все ж таки перадусім вяртанне фокусу і тое, каб Беларусь гучала у кантэксце агульнай падтрымкі нашаму рэгіёну. Тому што мы зараз сапраўды шмат у чым
мусім змагацца за ўвагу і за тое, каб заставацца рэлевантнымі. Вось, таму як бы тут не глядзеў на адзін канкрэтны візіт, але больш на такую агульную цэлую карціну. Дзякуй вялікі, Дзяніс. Я нагадаю нашим глядачам, што сёння маім госцем быў дыпламатычны саветнік Святланы Ціханаўскай Дзяніс Кучынскі. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.